О, hello. Мікрафон працує. Так, а чата не бачно. Зараз чат зробимо. Пу-пу-пу. Так, добре, чат працуе. І што мне не падабаецца гэты sign-in. Неяк яго, мабыць. Ай, ну і халера з ім няхай будзе. Нічога такога не здарыцца. Так. Што тут у нас? Сёння нас не шмат, але мы разам. Ну, я стрымер, канешне, таксама такі сабе. Пачынаючы, я больш відосікі раблю. Але што ёсць, то ёсць. Будзем гуляцца далей. Праходзіць сіндикат на Амігу. Сапраўдную Амігу на рэальным кампутары. Дзе наш iGame. Так, і шукаем сіндикат. Упс. Ад'ехалі. Ну. Так, яшчэ раз. Толькі нас утрох. Ну, будзем гуляцца утрох. Нічога дрэннага з гэта не будзе. Як і заўжды, стрым 10 на гадзінкі-2. Пакуль зноў камера не сядзе. Так, самае галоўнае гэта праверыць гук. Ці працуе ён. Так, здаецца, я на першай быў. Так, нет, Сібір, здаецца, я ўжо узяў. Мабыць, нешта не тое. Ось. Камчатку. Бярэм Камчатку. Продолжаем захопваць Рашку.
Пу-пу-пу. Так, Assassination. Ну, будем забивать усіх знов. Ніякого Persuade. Так, что у нас по винаходництвам? Нешта трэба такого вывучыць. Heavy Assault. Наверное, штурмовое нешта возьмем. Ну і грошы ў мяне ўжо так добра. Ну, тады можна і сюды закінуць нейкую сотачку. Ацепт. А што по патронах? Перазарадка. Вагнямёт наш любімы. Reload. І гэта мініган. 2 мініганы, 3 УЗІ, 2 вагнямёты і вербавач, ці як там ён завецца. Добра, пачынаем місію. Так, праверыць гук. О, працуе, добра. Нават не добра, а выдатна. Вопс. Я націснуў кнопку S. Гэта быў суісайд. Трохі пайшло ўсё не по плану. Зноў пачынаем. Так, Камчатка. Ацепт. Research. Assault. 90 ацепт. Перазарадка. Усё добра. Пачынаем зноўку. Упс. Так, і тут мапай неяк кіраваць можна. Вось так. Так, пойдзем шукаць, каго забіваць нам. О, агенты. Гарыце. Толькі яны нейкія мірныя былі. Халера іх ведае. Так, дзе я? Усі нас палохаюцца, бо мы зброю ў руках нясем. Так, мы прыйшлі. Вось, здаецца, і наша ахвяра стаіць, якую трэба забіць. Не зразумеў. Чаму failed? Assassination же было. А што здарылася, не разумею. Цікаво. Зноў пачытаем бриф. Assassination. One of the politician friends has started in order to restore the status quo and make an example of him, we have decided to kill his good lady wife. Your squad will be deployed. Забойство. Of the floating city where it is believed she spends most of her time. We have been unable to find her location, but we do know the whereabouts of a likely informer. Спачатку вербавачом яго трэба ўзяць. І пасля гэтага мы даведаемся, дзе жонка там нейкага чувака знаходзіцца, якую патрэбна нам забіць. Вось у чым справа. Уважліва чытайце брифы, уважліва. А то бачыце адное слово, assassination, і все. Добра, я persuaded Tron узяў з сабой. Ён мяне
Ну так, неспадзяваначка выйшла. Так, зноў 90, ацэпт. У наступны раз буду мудрэйшы. Reload, reload, reload. Так, давайте захаваем гэты працэс, каб зноўку ўсё не пачынаць. Вось так. І ў гэты раз ужо ўсё павінна атрымацца. То неяк такое сабе атрымалася. Так, зноўку ідзем. Верагодна, Persuade the Throne трэба ўрубіць. Такая агентура варожая. Ось, магу іх завербаваць? Не, ну чаму? Уходзьце, хлопцы. Трэба вас... У апошні раз было лепш. Не шанцуе мне штосьці сёння на місіях. Яны былі перш за мяне, таму і забілі. Ай, калі гэта ўжо скончыцца. Добра, наступнае. Раз. Зноў намагаемся хоць дайсці датуль. Так, чакаем агентаў. Ідзем далей. Так, можна на Persuade the Throne пераключацца. Вербавач. Так, вось гэтага хлапца узяць, толькі не сапсаваць памяць гэтага Persuade the Throne, бо там толькі канкрэтную колькасць людзей можна завербаваць з сабой. Так, ну окей. Інфарматар ўжо з намі. І пойдзем знішчаць... не знішчаць, забіваць жонку нейкага крутога чэліка. Так, ну... Ось нават выйсці не могуць. Pathfinding, канешне. Ну, гэта мы ў прошлы стрым уже абмяркоўвалі. Так, яно што, збегла кудысьці? Я зноў місію зафейлю? Ці што, дзе яна? Верагодна, яна яшчэ пад абаронай агентаў будзе. Да ну... Так і памерці можна. Так, што, шутган, гэта коп быў нейкі. Ты нават і не зайсці нешта. Так. Парэгенерыруем. Мне гэта не вельмі падабаецца. Так, зброю возьмите. Хто там такі? Агентура стаіць? Немагчыма. Дзе, што? Дзе? Не разумею. А што здарылася? Так, штосьці гэтая гульня ў мяне гуляецца, а не я ў яе гуляюся. Мне гэта даволі не падабаецца. Не, ну я ведаю, што першая версія, ну не партіраваная версія, якая была на Sega Mega Drive, ну на кампутары, которая была перш за ўсё зроблена, яна складаная.
Ну, каб настолькі? А не, меню. На сешку, здаецца, нейкі такі дзіцячы шпацыр быў. А што адбылося, я не зразумеў. Там ахвяра нашая ў том будынку стаяла. Агента на мапе не было бачна. Ён быў таксама ў будынку. Тыка чаму мяне забілі? Гэта пытанне. Жонка і не збегла яшчэ нікуды. Лухта нейкая такая. Ну, наступнае намаганне. Так, давай, хлопец, подь сюды. Завербавалі цябе. Так, ну вось, нават місія наша Assassinate зараз. Заданне. Забойство, ну і што? Агентаў не бачу, бо гэта вялікія квадрацікі на мапе. А, вось там нейкі хер стаіць. Вось агент. Сюды. Не хочу, добра. Таму ён знянацку дзесьці вылез. Менавіта таму мяне забіў здалёк дзесьці. Так, тут што? Гэта мои хлопцы. Так, тук. Не. Унутрні як трэба. Мяне туды не пускаюць. Раблю нейкае пекла. Каго, што забіў? Эвакуейт, вось. Так і патрэбна было. Не зусім зразумела, што адбывалася, канешне. Зайшоў, пачаў паліць ва ўсе бакі. То, чаго. Ну добра, зараз эвакуавацца і ўсё. І місія скончана будзе. Я, конечно, не разумею, чаму я не магу вербаваць варожых агентаў. Эй! Я ўжо побач быў. Гэта непростая гульня. Всё з самага пачатку. Ды колькі можна? Вось Сібір гэта ніяк не даецца. Мабыць, я яшчэ такі слабы яшчэ для гэтай місіі. І трэба 2 агентаў з сабой узяць. Ну, бо гэта я на сешкі толькі адным агентам гуляўся. І яна прасцей была.
Блін, ці ўсіх агентаў пазнішчаць трэба ці як. Не, не, ў будынак не заходзь. Так, добра, спідранім. Здароў. Так, разабраўся. Ну, як бачыш, чутна. Там ОБС глючыў. Гэта праблема ў ім была. Там ён неяк крыва запусціўся, трэба было зноў на сцэне гэты відэазахоп зрабіць з самага пачатку. Вось толькі пасля гэтага ўсё пачало працаваць. Ну, у АБС была справа. Так. Кто? Где? Кто стреляет? Как это было? Что адбываецца? Я не хочу зноў гэтую місію з самага пачатку гуляць. Бо колькі можна, ну. Так, коп. Копа даволі хутка забілі. Так, і ўнутры яшчэ. Адзін коп і ахвяра. Добра, палім зноў ва ўсе бакі. Што адбываецца? Каго біць? Mission failed. Что? Чему? Ну и отлично. Главное, что не железка. Не-не-не, железка. Добро, что займу все. Так, мабыць, іншую місію паспрабаваць. Бо гэта штосьці даецца даволі так складана. Што там можна? Ірак, Іран. Ну там цяжка было. Чайна, Кітай, о. Дальні ўсход. Ну, давай Дальні ўсход, а потым ужо Камчатку. Reconnaissance. О, боже ты. As a primary step, you should secure enemies Indican forces, your card must be eliminated once they achieve the return. А, ну тут просто агентуру забивать. Что там ресерч робіцца, ацепт, заражаны. Ну, пачынаем. А тую місію пакінем на наступны раз. Так, і шукаем агентуру варожую, якую нам трэба забіць. Нейкі раз, два, тры. Нейкі куток трэба знайсці, дзе бяспечна можна будзе стаяць. А вось і першы пайшоў. Да што гэта адбываецца? Штосьці мяне выносяць. Так, я же гэта... Voice load. Нелёгка. Нелёгка. Так, шості вентилятор гаманіць. Так, а дзе я?
Можа і лепш у будынак зайсці, там стаяць і ўсё. Ну. Группавуха нейкая. Я не хочу браць 2 агентаў. Я да апошняга буду трымацца. Так, не. Так, упс, что с вентилятором? Так. Нават не ведаю, ўсё складана неяк. Лёгкага шпацыра не будзе. Відавочна. Ну, давай вось сюды. Будем стаяць і чакаць усіх. Вось. Не-не-не, хлопцы. По одному падыходзьце. На кожнага хлопец. О! Дзе банда? Ды... Амаль атрымалася. На паўшышачкі. Ну, ўжо лепш прагрэс. Закемпірыцца і стаяць. Добрая тактыка. Падсуч я, конечно, трошкі, але ну што зрабіць. Гэта не мы гуляем гульню, а гульня нас гуляецца. Тым больш гэта алдовыя гульні, а там з балансам, ну, такое сабе. Так, мне здаецца, вы таксама цягнік гэты адчувалі. Не, я нахрапісты, буду браць нахрапам. Нічога не ведаю. Буду стаяць тут, чакаць іх, кемпірыцца. Нічога вы мне не зробіце. Ну, заходь, ну. Да куд... Які же штучны інтэлект тут. Да што ты робіш? Да. Зараз гэта ўжо не я. Стоп. Музыки чутка не хватает. Даже интересно, какая версия игры лучше считается. А музыки тут и няма. Толькі гук. Насамрэч цікава, што гульня аміжная, гук дадаць чамусьці вырашылі не дадаваць гук. Гэта дзіўна даволі і ну такое сабе вырашэнне. Але чаму я лічу, што ну комп даволі мог з гэтым нешта зрабіць. Ну, моцы хватало, скажем так. Колькі там 4 гукавых дорожкі. Ну окей, вось одна дорожка выкарыстоўваецца для гука. Гэта каб зброя лупіць як.
Ну, можна нешта такое зрабіць на 2 ці 3 дорожках. Всё, мне срака. Я не магу нічога пачаць. Ай, стану на кутку. Некоторые предлагают выбрать на старте «Хочешь музыку» из кофе. Видимо, не хватало дорожек все-таки. Ну, ёсць некаторыя гульні. Буба і Стикс, напрыклад. Там даецца выбар. Толькі гук ці FX. Мегаламанія. Там таксама з гукам ці музыкай. Якія яшчэ? Не памятаю. Ну, былі гульні на Амігу, дзе права выбару было. А тут няма такого. Ну, вось глядзі, меню. Ну, і ўсё. Якія ты тут наладкі бачыш? Ніякіх. Ну, ось і я пра тое. Вырашылі, здаецца, гэта зроблена дзеля таго, бо, ну, розная зброя выкарыстоўваецца, і на кожную зброю свой гук. Ну, там, шотганавыя гукі, пісталеты, мініган, вагнямёт той жа. Вось, ужо 4 зброі, 4 розныя гукавыя дорожкі. Ну, з другого боку, як? Там можна на адной дорожке трек за трекам рабіць, яшчэ такія хукі былі. Але, ну, яны вырашылі так пайсці. Што лепш будзе без музыкі. Так, не, стоп, гэта не мой агент. Вось мой агент. У мяне ёсць нешта. Так. А не, это Cryo Chambers. Моды. Чаму не магу нічога вывучаць, каб лепшыя ногі і іншыя часткі цела сябе лепш зрабіць? Сабе. Дзіўна даволі, ну, о. Блин, копаў можа спачатку вынесці. Тут ёсць стёкла на вокнах. Яны выбіваюцца. Ого! Вось бачыце, я пастраляў. Так, машины. Копаў. Ты, дай мне час. Ни в одной миссии не прошел. Уже кольки гуляемся. 30 хвілін і ўсё на месцы топчемся. Да апошняга буду гуляцца толькі адним агентам. Я упарты. Я настолько упарты, что, ну... А нет, давайте поспробуем. А, блин. Я же лоуд рабіў. Не, Камчатку. Яна, здаецца, прасцей выглядае, чым усё астатняе. Ну, што зрабіць? Поп'ем пакуль вадзічаскі. Гэта самае простое, што было з місій, якія засталіся. 3 місіі, і вось гэта самае лёгкае. Давай хутчэй сваімі маленькімі ножкамі топай. І толькі не зразумеў, што здарылася там, калі я забіў жонку нейкага чыноўніка ці каго там. Стреляў ва ўсіх.
гэтага яшчэ не хапала. Вось, я там усіх забіў, а то, што я выканаў місію, гэта мне не залічылі. І гэта такі даволі дзіўны момант. Так, мінус яшчэ агент. Патронаў не засталося. Нейкі бранявы коп атрымаўся. Так, ну заходзім, пачынаем масакру. Ну заходзь сюды. А, evacuate. Так, ну я сваю справу зрабіў. Хаваем зброю, каб нічый позірк непатрэбны не лавіць. Так, і спадзяемся на тое, што больш ніякай агентуры не з'явіцца. Магчыма, у той раз, калі я всіх расстраляў, я таго, каго завербаваў, забыўся. No! Нет, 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 нет! Так, запамяталі гэты будынак. Мы туды завітаем. Усё зразумеў. Як тут што робіцца. Зараз я вам пакажу. Вы ў мяне атрымаеце. Так, дзе там гэты будынак быў? Дзе вы ўсе там чэрці сядзелі? Вось тут. Ага. Я зразумеў. Добра, чакаем. Гэта пастка нейкая была. Вось. Ідуць. І яшчэ чакаем дваіх. Так, дзе там яны? Так, хлапчукі. А вось бяжыць адзін. Зараз яго пачакаем. А вось астатнія. Утраіх вырашылі. Окей. Так, якім шляхам пойдзеш? Сюды, ну і добра, я цябе тут і пачакаю. Так, дзе? А, ён ужо ўнутры. Ту-ту-ту-ту. У, яшчэ колькі іх тут? Усе? Усе. А зараз можна і сваімі справамі займацца. Вось. Вось так і робіцца. Вывучылі. О! Жонка збегла. Ну ніякай тактыкі. Ну як гэта ўсё рабіць? Колькі можна? Робіш адну тактыку, супраць цябе іншую выкарыстоўваюць. Ты мяняеш тактыку, робіш іншую, а яны зноў яе мяняюць. Гульня 93-го года, і як вось так вот цябе яна. Окей, зробім інакш. Добра. Пачакаем там толькі двух хлапцоў.
Заб'ем іх і пойдзем да інфарматара. Ось тут пачакаем дваіх. А калі будзем вяртацца, то ў гэты будынак завітаем. Не будзем чакаць. Няхай яны там тусуюць у гэтым будынку. Да ну куды ты пайшоў? Так, усё. Расклад значыцца такі. Вербуем. Так, і робім так, щоб ты за мной не пайшоў. Ну як, пайшоў, але... Вось тут згубіўся і... Каб нічога з табой не здарылася. Не, ўсё ж такі за мной пайшоў. Што ты будзеш рабіць? Так, яшчэ тут на агентуру можна нарвацца, конечно. А вось бяжыць хлапчук. Пу-пу-пу. Так, зараз усіх забіваем. Першы. Так, ладзім геноцид. Куды страляць? Так, зрабіў. Агентурку. Так, і накіроўваемся вось. Дзе яны там усе? Вось тут яны ўсе сядзяць. Накіроўваемся ў гэты будынак. Валім іх усіх. І місія скончана. Канешне, калі гэта атрымаецца. А вось яны ўжо ў будыначку. Так, бярэм наш вагнямёт. І чакаем хлапчукоў. Дзе? Ой, ну вас нахер. Так, пробел. Чекаем хлопца. Первая миссия. Здравствуйте, стример, здравствуйте, сотни зрителей. Это Xbox Series. Не, это Amiga 600. Series Pro Max, ну так. На Сеге. Так, была гэтая гульня на Сеге. Была на Амігі. Спачатку была на Амігі і вельмі складаная. Так, ну я показал бы компьютер. Ну, я могу только такие показать. Ось. У меня есть такая байда. Гуляюся трохи маленечкую. Слимку, можно так сказать. Уф. Так вось, гэта гульня ў некалькі разоў складаней, чым на Сегу, бо, ну, срака. Гарыць. На 3DO яна была. Нічога сабе. Ну, здаецца, на 3DO нейкая такая версія, як на Сегу была таксама. Так. Захаваў.
Так, захаваў. О, Аляска. Добра, брыф. Асалт. Ага, штурм зладзіць. Нікога персуедзіць спачатку не трэба. Такая ж такое месца. Я таксама её. Круто. Віншую. Так. Ну, не, я не казаў, што бліжэй. Не. Коску не заўважыў. Не, бліжэй да Амігі. Ну, таксама так выглядала. Ну, моцы, здаецца, мабыць, хапала. Ну, 3DO даволі такая, ну, моцная. Але архітэктура там гаўно, канешне, была. Вось, але жалеза такое моцнае. Так, добра. Пачынаем наступную місію. Што ў нас ёсць? Energy Shield. О, гэта нам трэба. Таму прадаем вось гэтае. Так, access card, time bomb. Не, нам гэта не трэба. Long range. Гэта снайперская. Таксама не наш выпадак. Па зброі нешта херня нейкая. На 3DO, напэўна, відэаролікі былі багатыя ў гэтай гульні. Былі багатыя, у сэнсе багатыя. Багата было ці як? Кантэкст не зразумеў. Я не памятаю, калі сапраўды трэба будзе запусціць для тэсту. Не, я ўжо сам пагляджу потым на Ютубе, што там куды. Так, пакуль reload і шчыт трэба набыць. Дзе ён там быў? Вось ён. Не ведаю, як працаваць будзе, але, здаецца, больш шанцаў будзе выжыць. Так, што ў нас? Усё. По-по-по. Ну, добра, окей. Ацэпт. Вяртаемся ў меню, захаваем перад місіяй гульню. Ну і пойдзем на Аляску. Я думал, что игра на 3DO должна быть хорошо сдобрена видеороликами. Ну, на Амиге так само есть видосики. Ну, як гэтая... Как гэта першы відос называецца, калі... Інтро, вось. Інтро тут ёсць. Там з музыкай, з гукам, такое ўсё цікавае. Бо Аміга гэта магла. Так, і што? О, ён яшчэ рэгенерыруе. Але нельга карыстацца ні зброяй, нічым, пакуль шчыт працуе. Неяк срака нейкая. Так, а што? Зноў на машыну. Бо калі не сядзем у машыну, то нас не пусцяць у горад. Окей.
Ну, паехалі. Сюды, мабыць. Гэта што, вертухай зброяй стаіць? Тут машына выбухнула. Непрыемна. Ну, вось, ролік таксама, калі не атрымалася паспяхова скончыць місію, то вось так гэта ўсё робіцца. І я прынцыпова не хачу цэлую каманду браць з 4 агентаў, бо так грашыма ніякіх не хопіць ні на што. І мікракантроль, мне здаецца, на Аміга будзе ну проста жудасны. Таму лепш адным агентам гуляцца, бо ну так вывесці будзе немагчыма. Калі яшчэ 4 неяк кіраваць, то ў мяне галава балець будзе. Так, а мы зробім так. Выйсцем і вось так. Да ну чаму цябе нельга ніяк? Дупа. Як дасягнуць цябе? Вось гэтыя хлопцы ўсе. Мабыць, тады лепш снайперку набыць. Окей. Робім так. Загрузка. Пачынаем. Брыф. УЗІ ўжо ніякага сэнсу ў ёй няма. Яе прадаем. Таксама прадаем. Так, ідзе лонгрэндж. Ось. Набываем 1, набываем 2. Глянул на ту версию, музыка есть, но сам геймплей будто в 3 раза медленнее работает. Ну, вядома, што музыка ёсць. Гэта ж кансоль не 87-го года, як Аміга. Не, ну здаецца, на Аміга 1200 там будзе з музыкай ўсё будзе добра ісці, але таксама для мяне некае пытанне такое ёсць, што гукавыя працэсары, што ў Аміга 1200, што ў больш старых версій, ён ну амаль аднолькавы. Таксама 4 дарогі і ўсе іншыя пашырэнні. Вось, мяняліся толькі проц, агнус і астатнія там графічныя працэсары. Як яны там? Не, Паула гэта якраз гукавы. Запамятаў назву. Карацей, гукавы працэсар на Аміге 1200 таксама такі стаіць, але вядома, там магла быць адначасова і музыка і гукі. Верагодна, гэта было завязана на моц працэсара, бо тады працэсар браў на сябе нейкія там дадатковыя аперацыі і таму мог ну тармазіць ці што, не ведаю. Ну і а ніхто ж не ведаў, што хтосьці будзе акселератары. Ну блин, тогда акселератары таксама былі на больш старыя кампы. Але ніхто пра гэта не думаў і проста рабілі як ёсць. Такія народныя. Рабілі гульні, дарэчы, так, каб яны на Аміга 500 запускаліся без праблемаў. Калі запускаецца на Аміга 500, то ўсё. Усе могуць гуляцца ў яе тады. А ўжо там замарочвацца і мудрагеліцца з тым, каб зрабіць так, каб усім было адначасова зручна. Ну, гэта было б складана. Таму, калі працуе на Аміга 500, усё, гэтага дастаткова. Верагодна, такая логіка была. Так, а пакуль продолжим. Так, ось зараз зноў працэс захаваем.
Ой, штось алергія. Нос цячэ. Так, пойдзем сюды. І каб гэтых вертухаяў можна было са снайперкі дастаць. Калі атрымаецца, канешне. Так, вось бярэм снайперку ў рукі. Опа! Не. Не, ну слухайце, вось і як. Ну не. Першы раз, канешне, дастае, а зараз ну што? Вот, мне тоже интересно, как так. Поздние игры уже и музыку, и эффекты тянут. Ну, на то и поздние. Але ўсё роўна. Ну, тады ўжо Amiga 1200 выйшла, і яна ўжо больш была як, ну, сучасны кампутер. Канешне, там усе вы разумелі, што ёсць гэта як яго Amiga 500 яшчэ многа ў каго, і карысталася даволі шмат людзей. Так, то ты там бегаеш? Снайперкі тут няма ніякага сэнсу. Неяк трэба ў гэты будынак трапіць і на страху залезть. Ось яны там все на страхе сядзяць. І как туды далезть? Пу-пу-пу. Блін, гэтая гульня прымушае мяне думаць. Я не хачу, я думаў, гэта тупы шутан такі тактычны. Піў-піў-піў, за куточкам стаў, кірмпірышся. Здесь мне ўжо стратэгію нейкую трэба рабіць. Што думаеш пра сучасныя Амігі па тыпе? Ну, гэта навароб якія? Там, ну, дарэчы, херня, мне здаецца. Нецікава, гэта ўжо не то. Філасофія, на маю думку, філасофія старой Амігі не ў гэтым. Бо гэта ўжо, ну, здаецца, вар'яцтва нейкае. Па-першае, навошта? Па-другое, навошта? Ну, у гэтым ніякага рэтра-сэнсу таксама няма. Гэта таксама амаль такі ж комп, толькі там другая ось. Ну і каб што. Вось сапраўды, каб што. Ну, там ускоритель на ускорителе, но оригинальный софт тянет. Ну, мне здаецца, гэта ўжо ўсё ж такі эмулятор будзе. Я не лічу, што там абаротная сумясцімасць ёсць. А нейкія іншыя такія прыколы. Так, загрузіў я ці не загрузіў? Окей, мабыць, Іран. Там цяжка, там пакуль не разумею. Давайте пачнем Іран. Assassination, так. Толькі Assassination. Таму забойства. Ок. Так, 2 снайперкі, 2 мініганы, 2 вагнямёты і шчыт. Так, там рэсёрч есть нешта? Так, добра. Ну, пачынаем Іран зноў. Каго асасінейт надо было?
Так, калі у мяне есть снайперка, я могу ўжо і агентаў дзесьці. О, копа, надо заперсуедзіць копа. Сюды падыдзі. Нельга? На сейгі значна лягчэй было. Ой. Оттягнул увагу. Чатик. Ну там ускоритель на ускорителе, но оригинальный софт тянет. Ну, ведаешь, эмулятор так само можно зарабіць, каб тягнул. Так, хто куляе? Хто куляе у мяне? Где? Не бачу. Куды ты ходишь? Я не бачу хто. Забілі. Я не бачу, хто мяне лупцаваў. Прыйшлі натоўпам і атымелі мяне. Так, добра, трэба ладзіць нейкую стратэгію. Так, это Иран. Пачынаем. Забойство, кажаце. Ось, ну, таксама, трэба дзесьці закемпірыць, там стаяць і ўсё, і ніякіх праблемаў не будзе. Ось, напрыклад, так. Наш улюблёны вагнямёт. Так, ой, не, куды ты? Стань як трэба, вось. Ну і тупо стаім, чакаем. Где там яны? Бягуць? А, вось яны дзе бегалі. Со спины. Чуть-чуть. Прийшов сюди. Яшчэ наступны. Так, ось так. А ты там что стоишь? Сюди подыходь. Ну. Не, конкретно для тебе я выходить не буду. Оп, яшчэ натоўп бяжыць. Каго куляць? Што адбываецца? Так, усё. Ёсць. Так, о, мабыць. Long range. Ну, мініганам трэба іх таксама стрэліць, бо я тады ніякіх вынаходніцтваў не змагу рабіць. Так, long range, ну гэта вывучыў. Яны ўсе са снайперкай бегаюць. Вось жа гаўнюкі. О, наступны. Ну, падыходь. Гары. Усё, скончил. Ну, іх тут, канешне, як поскудзі всякай. Так, гэта што, апошні? Не апошні. Ну, падыходь, табе таксама ёсць што. Яны гэтым ланцужком.
Адзін за адным. Мабыць, яшчэ мініган трэба. Не, ну блин, лонгрэндж. Адныя лонгрэндж. І што мне вывучаць? Мне ўжо зброі ніякай цікавай няма. Мне трэба часткі цела новыя рабіць. І вось як гэта завецца? Так, гэта копы адныя застались. Так, зараз ужо час, мне здаецца, скончыцца, і зноў там нехта збегне. І некага будзе забіваць, і зноў місія failed. Куды ты пайшоў? Ну вось. Што ты робіш? Ну куды? Ну зараз з гэтага будынку будзем выходзіць некалькі часоў. Сюды, ну вось сюды падысці можаш. Ах. Да што не так з табою? Не можа выйсці. Тупо застраў. Трапіў у пастку будынка. А самы галоўны мой вораг гэта пастфайндинг. І кагосьці забіў яшчэ. Зараз місія скончыцца толькі з-за таго, што я не магу выйсці з будынку. Капцы. Просто капцы. Што робіцца? Не, стань сюды. Яшчэ. Яшчэ. Не. Яшчэ. Ось і пайшоў. Что? Что с тобою не так? Не можаш просто пакінуць будынак? Навошта ты ў яго ўвогуле заходзіў? Бля, гамон нейкі. Вось такі быў пасфайндинг у 90-х годах. На моцных кампутарах. Ну, амаль. А калі так? Зразумела. Давай. Халера з табой зноў. Ай, каб цябе каты дралі. Просто зайшоў у будынак і зафейліў місію. Вось так вот. А місія амаль ужо скончана была. Пу-пу-пу. Добра, зноўку ідзем кемперыцца. Канешне, тут, але ну што рабіць? Толькі ў будынак не заходзь. Вось, стой тут. Больш нічога не рабі. Чакай хлапчукоў.
Там их один за одним по ланцужочку будем збиваць, і ўсё, і добра. Мгм. Чакаем. Так, где хлопчики? А вон першы хлопчык, мне здаецца. Нейкі баг. Яны самі мяне ў гэты будынак. Я зразумеў. Так, не. Окей. Трэба нейкае іншае месца выбраць. А дзе так стаяць, каб бяспечна было? Гульня. Навошта ты вымушаеш мяне думаць? Я не хачу. Навошта? Трэба гуляцца, просто гуляцца, просто гуляць ва ўсіх, забіваць кожнага. І гэтага дастаткова. Навошта такія складанасці? Дзе стаяць? Яшчэ, каб не злавіць баг вось такі, калі цябе адштурхоўвае ад кулямёта, то каб ты у будынак не залез. Так, ну спадзяюся, з того боку яны не будуць падыходзіць. А то неяк такое атрымаецца. Так, ну чакаем хлопчыкаў. О, першы бяжыць. А мабыць, тут лепш было стаць. О, як. Мяне да такога жыццё не рыхтавала. А, вось. Як там правіла правай рукі? Ён по праваму боку бегае. Вось так мяне знаходзіць. Куды? Вось правы бок по праваму, хоп-хоп-хоп, так бяжыць. Сапраўды? Фастфайдинг па правілах правай рукі працуе. Гэта даволі цікава бачыць. Вось, яны ўсе так. Гэта сапраўды забаўна. Асабліва бачыць, як гэта ўсё працуе ўжывую. Ось як. Ну, пачакаем. То ўжо. Так, у кожнага па снайперке, таму нямага нічога лавіць. Так, з табой потым разбярэмся. Пакуль з гэтымі хлапцамі трэба скончыць. О, ўжо іх абодва. Так. Гатовыя. Добра. А зараз ідзем на забойства. Так, каго-небудзь з сабой трэба яшчэ ўзяць, каб жывым шчытом былі. Так, копа, здаецца, нам трэба забіць. Тачку, выбух. Далёка быў. Дзе наша ахвяра? Так, і што па агентам? Сачым за агентамі. Ці не бачна каго?
Так, копа. Копа не забили. Колькі мусоров. Где что? Не. Тикай. Ось так і скончилось життя. Не, я живы. Пашанцавала. Колькі можна? Где ты? Не бачу цябе. Усё? Лонгрендж. А, і ось трупак. Небожчык тут валяецца. Так. А вон яшчэ глапчукі стаяць. А забіць вось гэтага трэба. А ў мяне ж ёсць снайперка. А давайте заб'ем яго снайперкай. Толькі трэба нейкі бяспечны куток знайсці, каб тыя агенты яшчэ не падышлі. Не, ў будынак не заходи. Так, падыдзем вось. Нейкі чалавек стаіць, нешта дэкламіруе, і тут ляжыць трупакі. І яму норм. А, не гэтага забіваць. А што вы тады тут робіце? Не, кіраванне, канешне, проста кранты. Гульня крутая, а кіраванне персонажам гэта, ну, нейкі квест. Які большую складанасць надае. Так, мне здаецца, я заперсуедзіў не таго, каго трэба. Ну, няхай копы самі зробяць сваю працу. Копы забілі, а не я. Ха? Атрымалася? Эвакуявацца толькі трэба. А куды? Ух, адрэналінчык бегае, канешне. Куды ісці? Так, тут у цябе што, УЗІ? Не цікава. Толькі не кажыце, што для таго гуртка агентаў трэба ісці. Сюды, тут кропка эвакуацыі. Ай, не. Мне ж срака будзе. Как он вообще туда попадает? Не видно дверей никаких. Игра 91-го года. Что ты хочешь? Так. Вагнямёт амаль один застаўся.
Упс, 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 тікаєм. Та що зараз мне гамон буде? Як криво просто. Ці у іх вочы лепей за маі, у мяне толькі першай версіі вочы. Таму ён такі касы, ці што? Так, толькі зараз. Перапыначак трэба зрабіць. Я ўжо не вывожу. Складана, блин. Зараз вернемся. Вадички попіць, ці кавы, ці яшчэ што. Адпачывайце крышку.
Так, чоткі. Так, фокус не на мяне. О. Зараз чоткі. Працягваем пакутваць далей у сіндикат. Яшчэ, ну, паўгадзінкі пагуляемся. І на гэтым будем скончваць. Бо, ну, пакуты, конечно, неверагодныя. Бо гэты Іран усё ніяк не даецца. Так, зноў-такі трэба нейкая тактыка. І трэба яе прытрымлівацца. Што ў нас ёсць зноў-такі? Сканер. Я не ведаю, навошта гэты сканер. Потым пагляджу ў сеціве дзе-небудзь у інтэрнэце. Аптэчка, ну сэнсу ўсё роўна няма ў ёй. Рэгенерацыя таксама ёй. Ну, хоць і павольная, але нейкая дыё. Лонгрэндж ёсць у мяне, але амаль такі. Ацэс карт нейкі. Аж не. Гадзінная бомба не дапаможа, бо добра, калі я таго палітыка заб'ю, то што? Мне ўсё роўна эвакуацыя трэба будзе туды, дзе агенты стаяць. Ну толькі нахрапам браць. Што яшчэ? Кемперскую тактыку робім зноў. Нічога не застаецца. Ну куды? Не, толькі не сюды. Ой, стой тут і чакай. А где наши хлопчики? Бягуць, вось яны. Ну, блин. Гэтае правіла правай рукі, канешне, смешна выглядае. Окей. А патронаў, канешне, у іх бясконцасць. Яны-то будуць куляцца колькі заўгодна. А вось у мяне ўсё скончваецца, канешне. Добра, падыходзьце. Першы пайшоў. Другі. Той другі. І ты сюди. Задяўбаў ужо там стаять. Эй, не. До сцяны падыходзь. Нет. Нет. Так. Шчыт. Стой ты вот каля сцяны. Ой, ледзь не загінуў. А гэтай поскудзе толькі дай нагоду.
Так, ну і апошні. Так, у гэтага Лонгрэндж. І у гэтага таксама. Як тых хлапчукоў можна дастаць, і каб гэта было даволі бяспечна, мабыць, тут. Так, і зраблю яшчэ жывы шчыт з простых людзей. Ну, а што рабіць? Гэты сіндыкат, у іх усе планы добрыя. Яны ж і займаюцца забойствамі, усім гэтым такім. Таму ніякіх прынцыпаў у іх няма. Так, добра. Не дастае? Ага. Адзін хлопец вырашыў падысці. Куды ты пайшоў? Дупа тупая. Ідыёт. Стаіш на месцы, нет, ось паперся. Так, жыццё няхай рэгенеруе крышку. Так. Дастаць. Упс, жанчыну забіў. Прабачце. О, яшчэ адзін. Куды? Тыкаеш яму сюды, вось, пайшоў. Так, яшчэ раз. Каля сцяны стаяць трэба. Страляем яшчэ аднаго. Ну, хоць... Опа, ёсць адзін. Падыходзь. Гатовы. Ну, вось і тактыка у нас ужо нейкая ё. О, яшчэ пайшоў хлапец. Добра. Так, і... Эць. Выдатна атрымоўваецца. Вось. Ужо 4 засталося. Так. Супер. Yes. Ну, канешне, прыцэл у яго такі. Мажыць ён добра. Але калі не на першы, не на другі раз не попадае, то ну, які трэці, чацвёрты. Да. Што такое робіцца? Ды трапляе ў яго. Опа. Але, канешне, тут самому трэба быць уважлівым. Каб нічога не прапусціць. Ой, апошні агент застаўся. Ось там стаіць прыгажунчык. Как цябе дастаць? Должен з іншага боку падысці. Так, ну адзін ужо не такі. Тут... Хто там страляе? Дзе? А вы там як? Якім чэлесам? Неспадзяваначка.
М. Мне гэта не падабаецца. І што рабіць? Ок, у мяне ёсць шчыт. Ён мяне, спадзяюся, не бачыць. Ап. Опа. Вось што шчыт робіць. Круто, круто. Так, а хто там такі ходзіць, што чорны квадрацік? А, гэта копы, верагодна. Так, гэта копы. Тых хлапцоў не зварочваем увагі. Ідзем да нашага палітыка, якога трэба забіць. Так, вось ён. Куды? Куды збег? То я зараз місію зафейлю. І ён яшчэ не можа з гэтага пандуса злезці. І тупы, маці боска, просто. Што, ўсё? Мішын капут. Дзе ён? Нічога не разумею. Ой, вось нашыя хлопчыкі. Так. Нешта адбываецца дзіўнае. Палітык не ўехаў, не пакінуў гэты горад. Дзесьці знаходзіцца. Місія яшчэ не скончана. То калі... Куды ісці, не разумею. Мне неяк яго выпадкова трэба забіць, і ён катаецца ў машыне. Ці вось гэтым натаўпам бегае. Що адбываецца? Забіў? Дзе ён? Я амаль весь горад перабіў. Што мне рабіць? А, вось тут ён. Evacuate.
бамс. Усё, ёсць. Я яго знайшоў, я яго забіў. Так, цяпер, каб мяне ніхто не забіў, я шчыт надзеў. І зараз, здаецца, будзе mission complete. Так, яшчэ што такое? Цяжка, даволі цяжка. Так, пасля місіі тут робім сейв. І нічога нам не пагражае. Так, нам зараз доступны Ірак, Арабія і Індія. Так, а што ў нас было по дальняму ўсходу? Што там было? Добра, паглядзім, што ў нас па вынаходніцтвам. О, кстати, інфо тут можна набываць. Info, enchants. Defense update. О, enemy squads are believed to be spread through the city and sophisticated surveillance equipment will detect on the ground long before you reach the docks. You should be prepared for very stiff operation. Так, калі я прыеду, мяне адразу пачнуць прасаваць. Што яшчэ? The full squad should be deployed for the sweep as long as you keep them together and juice it up there. Should be no real problem. УЗІ? Ви серйозно УЗІ? Longer range support. Sorry, but you should. Треба брати УЗІ і медицинські аптечки, ну, такое собі. Карта. Добре, акцепт. Что по экипировке? Не, вынаходніцтва. Нешта новае дадалося. УЗІ, мініган, лазер. О, ну гэта я памятаю, такая моцная прыблуда была. Ну, лепш, чым за снайперку, здаецца. Так, рэндж 4096. А у снайперкі 6000. Ну, амаль, але таксама далёка. Так, дзе ён быў? І каштуе, канешне, так. Экіпіру. Так, возьмем нешта яшчэ рэсёрчыць. Акцепт. І так, гэтую прадаем і купляем лазер. Блин, 5 патронаў, канешне. Але ён так лупцуе моцна. Ух. Так, рэлоад. Рэлоад мінігану. Чыту таксама рэлоад, хаця ён сам можа рэлоудзіцца, ну, няхай. Так, ну і што? Окей, лазер купляем.
Тимон навошта патрэбен. Блин, на Сеге, калі гуляўся, там аўтаматычная наводка лазером была. А тут нават не ведаю. Ну, заўжды можна прадаць яго. Ок, купляем. Няхай будзе. Моды. По модам нічога. По вынаходніцтвам. Блин, калі можна будзе рукі-ногі ўсе гэтыя? Штосьці не цікава, я такі даволі слабы бегаю. Так, меню. Спачатку меню. Не. Захаваем прагрэс перад пачаткам місію. І пачынаем місію. Дальні ўсход. Ну, ок. Поехали, что уже. На мяне калі натоўп такі вялікі бяжаў. Так, здаецца, копаў трэба перастраляць усіх. Да ну, халера цябе бяры. Так, і чакаем хлапчукоў. Стаім тут і чакаем. Так, першы пайшоў. Так, там мяне нехта страляе. Я не разумею, хто. Як пацукоў просто. Ты. Так, я яшчэ жывы. УЗІ не патрэбна. Так, астатнія хлопчыкі дзе ёсць? Так, нет, копы бегаюць. Побач нікога няма. Копы. Ага, вось яны стаяць. 1, 2. 2 агенты засталося. Мне трэба... нет. 3, 4, 5, 6... багата. Колькі іх? Пу-пу. Я не ведаю, як гэта рабіць. Лазер, ну як, будзеш аўтаматычна страляць? Так. Трэба з чагосьці пачаць. Тут неяк і не зразумел. Опа, нехта бяжыць. Хлопец нейкі ідзе на мяне. Вось. Наближается. Где, кто? Яны самі падыходзяць. Не. Так. Цяжка. Нейкую іншую місію патрэбна. Далёкі ўсход цяжкаваты. Кітай, мабыць. Combat Sweep.
Сіндикат скам. А, ну тут таксама проста перастраляць кожнага агента. Ну, такое мне больш падабаецца. Толькі дзе мне стаяць, каб бяспечна было іх кожнага адстрэльваць. Мабыць, тут. Калі іх тут няма, конечно. Так, не, там туды карта ўжо упіраецца. Дзе хавацца? Мабыць, тут атрымаецца, не ведаю. Нават не ведаю. А вось бягуць, бягуць, бягуць. Опа. Так, мінус 2 ёсць. Да... Блин. Яно што ж скрозь страляе? Сэнсу нават нейкага няма. Тут, блин, ну як не ўстаць? Дык дупа нейкая. А, забілі.
Я мікрафон не ўключыў. Ну чаму толькі зараз? І з кім я размаўляў усё гэта? Ну канешне, мікрафон, так. Своечасова. Ці ён даўно так было, ці ўжо амаль 30 хвілін. Спадзяюся, гэта недоўга было. Бо я нешта там нажаў і ён перастаў працаваць. Так, добра. Ну, я казаў то, што яшчэ некалькі намаганняў, 1, 2, 3 і буду скончваць, бо ў мяне ўжо галава плавіцца і ровень складанасці просто жудасны. Ну, па-ранейшаму гульня гэтая цікавая. Але ну камон. Са складанасцю, якая была на Сеге, ну просто не параўнаць. Не, вроде минут 5-10. Ну, добра. Спадзяюся, гэта я там пэцкнуў неяк. Такі чулівая кнопка даволі сэнсорная. Так, што тут у нас было? Пачынаем. Eliminate agents. Я яшчэ жывы. Нет, ўжо не жывы. Там увогуле генацыд нейкі адбываецца са мной. Я нават не ведаю, якія місіі засталіся, дзе хоць неяк можна жывым застацца. Па-першае, я не магу варожых агентаў вербаваць. Потым што яшчэ? Не магу навукоўцам сваім новыя даследаванні даваць. Ну, всё, скончыліся. Ну, там зброю, канешне, так яны вывучаюць, але там яшчэ, ну, як я ўжо казаў, рукі, ногі і астатнія часткі цела павінны кібернетычныя новыя быць, але навукоўцы чамусьці не прапаноўваюць мне гэтага. І неяк проста мяне выносяць. Так, лоуд ніякага сейву. Я не ведаю, куды падацца. Так, Аляска, мабыць. An assault force is beginning dispatch to destroy the fortress. Штурм. Не штурм. А, гэта кончаная місія. А што калі? А што калі? Лазер. Выдатна, міма. О! Вось бачыце? З адной тычкі. І ўсё. Патронаў няма. А чаму ён такі касы? Таму што ў яго глаза, вочы, прабачце, у яго вочы толькі першай версіі. Новыя вырабляць чамусьці не магу.
Зараз трэба неяк заехаць. А мабыць, і не трэба іх усіх забіваць. Дзесьці тут. Так, што адбываецца? Mission failed. Что было? Так, load. Ну, Аляска. Пачаць. І це трэба зразумець, што адбылося. Трэба нейкую персону забіць, але незразумела якую. Вось гэты. Вось ён паехаў. Чаму? Як толькі я туды трапляю, ён адразу з'язджае. Ёсць ідэя. Я пад'еду, каб брама адчынілася, і потым я паеду назад. І тады гэты хлопец таксама павінен вылезці. І я ўжо ні ў чым не ўпэўнены. І мне стаяць яго тут чакаць, ці што? І часавую бомбу. Добра, сюды. Зараз назад. Ну едь сюды. Ось. Ось так. Выязджаем. І чакаем яго. Ці сядзе ён увогуле ў машыну? Не. Я ж могу з машыны страляць. Зараз па-за межы карты з'едзе. Разгарнецца. Але бачыць я яго не магу. Вось. Трохі затрымацца. Расстраляць яго машыну. Вось. Да ў сэнсе. Забіць трэба. Так. Читаем уважліва. Асалт. Штурмаваць вежу. Штурм. The military has constructed a small fortress. Так, ну яны вежу нейкую збудавалі. Production plans. Reports indicate that an enemy syndicate is also using it as a stop of point for raids into the plan. Так, яны робять це рейди оттуль. Окей. Штурм. Is being dispatched to destroy the fort. Ну, треба зараз штурмом взяти гэтую. І що? Ну, окей, інфо. Your assault squad is to launch a preliminary attack and take out much of the defense as possible before withdrawing to allow the main strike force to attack. The primary targets in the base commander who must not be allowed to leave. А, ён, ну, так, ён не павінен пакінуць гэтую вежу.
There are no armored personnel creating the complex sense. Ну так у чым сэнс? Трэба штурм зрабіць, і каб галоўны хлопец адтуль нікуды, ну, з гэтай вежы нікуды не вылез. І пры гэтым мэта місіі гэта забойства. Ну, штурм. Нелагічна, як бы сказаў Спок. To leave the base, it is believed that this must also be. Ну, таксама павінна быць знішчана. Finally, there is a medical rescue vehicle with some very interesting. Я знішчыў медыцынскі транспарт. Я павінен забіць таго хлапца і пасля гэтага скрасці медыцынскі транспарт. Угу. Вось, зараз зразумела. Гэта нейкі Джеймс Бонд ужо атрымоўваецца. Ну, блін, хлопцы, вы як, канешне, зробіце, дык... Я нават не ведаю. Ну... Не, спачатку я ўсё рабіў правільна. Так, лезем у машыну. Вось гэта медыцынскі... I don't understand. Так, пакуль неяк усё быццам добра. Destroy car? Destroy car. Я і зрабіў destroy ёй. Ні халеры не разумею. Яна штосьці не хоча destroy рабіць. Я стреляю і стреляю, і што? З гэтую? Якую кар дестройнуць трэба? Так, не вылезай адтуль. Да блять. Знішчы машыну, я яе знішчаю, і mission failed. Я ні халер не разумею, якую з гэтых машын? Я стреляю, яны не ўзрываюцца. Няма ніякага выбуха. А ось медыцынская, яна ўзлятае ў паветра. Не, цікава, канешне. Я нахрапам зраблю гэтую місію. Вось гэта сапраўды цікава. Такі челлендж. Не тупы там, дзе пастраляць кагосьці, ці яшчэ што. Сваю машыну. Ну, неяк не ведаю. Сваю кажаш.
М. Так, спачатку пойдзем таго. Ахову неяк трэба застрэліць. Так-то мы сюды трапляем куды трэба. Але штосьці мне тут накідаюць трохі. Вось, destroy car. Якая з гэтых? М. Калі б гэта, вось я з гэтай прыехаў, я стаю ніжэй за яе, і радар паказвае, што, здаецца, вось гэтая. Вось, ну так, гэтая тачыла. Мабыць, лазерам атрымаецца. Ебать, касы! Ну, лазер, дарэчы, так, ён амаль з першага разу можа. Але ну ё. Не, блін, я з захапленні зараз. Трэба вось гэтую місію дабіць. Так, улятаем штурмам. Так, едзем сюды. Мне здаецца, калі ты ўнутры, неяк прасцей. Мгм. Апошні раз было неяк больш складана. Так, поехали. Ну ж не страляеш! Чаму не... Прабачце. Так, давай Mission Failed. Зразумела. Так, там трэніроўка была. Я ў мышках клавіатуры 4 клавіатуры побач знаходзяцца і 3 мышкі. Заблытаешся тут. Так, зноўку. Пачынаем. Окей, ацэпт. Робім актыўнай. І лезем нахрапам сюды. Так, і зараз гэты чэліс вылезе. Ось ён ужо ідзе. Так, ну яшчэ добра так людзей пабіў. Мабыць, гэтага яшчэ застрэліць трэба. Ля, які касы. О! Каб не блытаўся. І, мабыць, цябе. Каб ніхто мне не перашкоджваў. Ну і што гэта робіцца? Добра, калі ён мяне не бачыць. Так, вось там гэты хлопец. А куды лупцаваць-то?
Вось ён там знаходзіцца і як яго адтуль дастаць? А, вось. Окей. Так. Лазером. Хоп. Не атрымалася. Не дастаем. Каб сябе яшчэ не выбухнуць. Вось. Destroy the car. Наступную. Так, другая. Добра. Так, да адыдзі трохі, ну. Не, далёка. Ну, гары. Ап. І вось гэтую бярэм і едзем адсюль. Вось сюды. Так, вось. Паехаў, давай. Вось так. Так, ну ўсё. Добра атрымалася. Вось яшчэ калі пачытаць, ну, ось такія цікавыя місіі, не проста штурм ці забойства нейкае, а нават цэлая місія штурмам у вежу нейкую ўехаць. Там пазнішчаць спачатку нейкага чалавека, потым вось машыны дзве знішчыць, а трэцюю спіздзіць і з'ехаць адтуль. Вось гэта ўжо цікава. Нават такі азарт, ведаеце, быў. Ну, вось гэта было сапраўды цікава. Так, захоўваем прагрэс наш. Так, добра захавалі. Ну і будзем скончваць, бо, як я казаў, ужо не выважу нічога. Усё, усім дзякуй, хто прыйшоў. Нас было няшмат, але мы былі разам. Дзякуй, што вы глядзелі на все мае пакуты. Вось, не забывайцеся лайкі гэтаму відосіку паставіць. Вось, яшчэ пабачымся ў наступную суботу. Працягваць будзем пакутваць, канешне. Вот, яшчэ раз дзякую усім, да пабачэння.